18 сакавіка сваё прафесійнае свята адзначылі ваеннаслужачыя ўнутраных войскаў Міністэрства ўнутраных спраў Рэспублікі Беларусь. 100годдзе з часу іх заснавання ў нашым раёне сустрэлі урачыстым мерапрыемствам, якое прашло ў раённым доме культуры. Пабывала на ім і здымачная група нашага тэлеканала. У мінулую суботу словы віншаванняў і пажаданняў гучалі ў адрас тых, хто калісьці абраў для сябе гэтую безумоўна небяспечную, але неабходную і высакародную прафесію. У пачатку канцэрта ўсім прысутным быў паказаны невялікі відэафільм пра гісторыю стварэння ўнутраных войскаў і сучасных абаронцаў бяспекі дзяржавы. А затым з прывітальным словам звярнуўся да іх камандзір 4-й асобнай стралковай роты 2-го асобнага стралковага батальёна вайскавой часці 67-13 Ігар Скраблевіч. Ён павіншаваў усіх за 100годдзям унутраных войскаў, выказаў словы падзякі за самаадданасць і вернасць цяперашнім ваеннаслужачым, а за шматгадовую працу і неацэнны перададзены вопыт ветэранам службы. Столетие внутренних войск, конечно, памятная дата. За последние, как говорится, 100 лет существования внутренних войск очень много всего поменялось. Но неизменным остается вклад ветеранов в развитие внутренних войск. Именно, скажем так, их кропотливый труд, самоотдача и патриотизм стояли у истоков того, что мы сейчас называем внутренними войсками. Это высокоорганизованное и хорошо экипированное подразделение, готовые выполнить любые служебно-боевые задачи. Павіншаваў ваеннаслужачых і намеснік старшыні райвыканкама Сергей Артамонаў. Ён выказаў падзяку ўсім прадстаўнікам гэтай прафесіі, якія дзень і ноч стаяць на абароне бяспекі дзяржавы. Таксама Сергей Владимирович уручыў ваеннаслужачым падзякі і ганаровыя граматы раённага выканаўчага камітэта. Далучыліся да віншавання ў гэты дзень і іншыя ганаровыя госці свята. Яны жадалі прысутным моцнага здароўя, прафесійных перамог, стойкасці і мужнасці. А тым, хто чакае іх дадому, шчасця, цярпення і дабрабыту. Мноства прафесійных узнагарод знайшлі тых, хто лепш за ўсіх паказаў сябе ў гэтай прафесіі. Іх чакалі нагрудныя знакі, ганаровыя граматы і падзякі, а некаторым ваеннаслужачым былі прысвоены новыя званні. На працягу ўсяго мерапрыемства свае музычныя падарункі дарылі гледачам выканаўцы і калектывы раённага дома культуры, выкладчыкі і выхаванцы дзіцячай школы мастацтваў.